Шаноўныя слухачы, запрашаем у Беларускі дзяржаўны архіў-музей літаратуры і мастацтва на выставу «Яго багаты плён», якая прысвечана 140-годдзю класіка беларускай літаратуры Змітрака Бядулі. Пісьменнік увайшоў у гісторыю як адзін з самых таленавітых, айчынных празаікаў і паэтаў, адзін з выбітных пачынальнікаў новай беларускай літаратуры. Ён уславіў беларускі народ і пакінуў багатую літаратурную спадчыну. Максім Богданович у 1913 годзе пісаў пра Бядулю. Пісьменнік з душой чулай і паэтычнай. Сапраўднае імя Змітрака Бядулі – Самуіл Яфімавіч Плаўнік. Ён нарадзіўся ў 1886 годзе ў мястэчку Пасадзец, цяпер Лагойскі раён, Мінская вобласць. Вучыўся ў яўрэйскай пачатковай школе, Хедары, а потым у яўрэйскай духоўнай семінарыі, Ешыбоце, але не скончыў яго. Некаторы час працаваў хатнім настаўнікам, дапамагаў бацьку ў лесапрамысловых справах. Займаўся самаадукацыяй. Ён прагнуў разнабаковых ведаў і таму з радасцю хадзіў да бліжэйшай бібліятэкі 25 кіламетраў пешшу. У 13 гадоў пачаў пісаць вершы на старажытна-яўрэйскай мове, а першы мастацкі твор на беларускай мове быў апублікаваны, калі яму было 24 гады. Цікава, якія дакументы, прысвечаныя жыццю і творчасці Змітрака Бядулі, захаваліся і прадстаўлены на выставе ў Беларускім дзяржаўным архіве музеі літаратуры і мастацтва, расказвае куратар выставы Наталья Мізон. У архіве музея літаратуры і мастацтва захоўваюцца дакументы, звязаныя з жыццём і дзейнасцю Змітрака Бядулі, але яны не захоўваюцца ў нейкім пэўным фондзе, бо так склалася, што Бядулі не стала ў 41 годзе. Падчас эвакуацыі ён раптоўна памёр ад разрыву сэрца ў цягніку. І гэтыя дакументы патрапілі ў свой час у мясцовым музеі ва Ўральску. І таму мы маем багатую колькасць дакументаў з іншых фондаў, таму што знакавасць гэтай асобы вельмі высокая, і многія дзеячы літаратуры і мастацтва і згадвалі. Перасячэнні мы бачым у дакументах і з мастакамі, і з акцёрамі ў тэатры. І таму мы пастараліся зрабіць гэтую выставу акцэнтаваную на ўплыў Бядулі на развіццё нашай беларускай культуры. Першы мастацкі твор Змітрака Бядулі на беларускай мове «Пяюць начлежнікі» быў апублікаваны у 1910 годзе ў газеце «Наша Ніва». Кіраваў рэдакцыяй газеты тады Янка Купала, які даваў маладому пісьменніку мудрыя парады, як працаваць са словам. Менавіта Купала прыдумаў аб'яднаць раннія бядулевы тэксты пад назвай «Абразкі». Так называўся ягоны першы зборнік, які быў надрукаваны ў 1913 годзе. З Купалавай падачы шматмоўны габрэй Бядуля пачынае пісаць выключна па-беларуску. У 1914 годзе Змітрака Бядулю пачэсна прызначаюць сакратаром нашай Нівы. Яму было тады 28 гадоў. Пытанне мовы было заўсёды вельмі важным для Бядулі, бо родная мова яднае людзей і фарміруе унікальны погляд на свет, перадаючы гісторыю і досвед пакаленняў. Знакаміты яўрэйска-беларускі слоўнічак быў выдадзены Змітраком Бядулем у сааўтарстве з мовазнаўцам Нохімам Рубінштэйнам ужо пазней у 1932 годзе. Прадстаўляем дакументы, звязаныя з нашаніўскім перыядам у жыцці Бядулі. І у архіве захаваліся такія лісты, допустим, Змітрака Бядулі да братоў Луцкевічаў і да Вацлава Ластоўскага, дзе ён у 1919 годзе меркавана піша пра тое, колькі яны зрабілі ў Вільні, чым ён займаецца ў гэты час ужо ў савецкай Беларусі па аднаўленні беларушчыны, па падтрыманні яе. Прадстаўлены дакументы, дзе бачым, што Бядуля
напісаў у нашу ніву, каб падпісацца на газету і атрымліваць яе яшчэ ў 1911 годзе. У беларушчыну Бядуля прыйшоў з традыцыйнай габрэйскай сям'і. Ён заўсёды памятаў, хто ён, прысвячаў многа сваіх твораў як свайму дзяцінству і вот гэтай традыцыйнай габрэйскай культуры, якая была неаддзельна звязана з беларускай культурай. Ён нават за свае грошы выдаў кніжку «Жыды на Беларусі». Яе рэпрынт мы прадстаўляем у вітрыне. За свой кошт ён гэта зрабіў у 1918 годзе, і ён не прэтэндаваў на такое сур'ёзнае даследаванне гэтай тэмы, але ён падымаў пытанне для таго, каб наступныя даследчыкі, ужо знаўцы тэмы габрэяў на Беларусі, яны развівалі гэтую тэму. Але важна, на што звяртаў увагу Змітрок Бядуля, што два народы, якія шмат стагоддзяў жылі на тэрыторыі Беларусі, яны ўзаемапранікалі ў сваёй культуры і многае прынеслі добрага ў эканамічным развіцці, пра што ён піша ў гэтай кнізе, так і ў сваю культуру габрэі прынялі беларускі фальклор. Нават нейкія такія традыцыі, которые не характэрны былі, тое ж купалле і тая ж купальская тэматыка, як высветліў Бядуля, у фальклоры габрэйскім. І унікальныя дакументы яшчэ ёсць у нашым архіве, дзе Змітрок Бядуля піша на ідыш. Нашы калегі, архівісты пераклалі гэты тэкст. Ён піша да свайго сябра з дзяцінства Вульфа Сосенскага, таксама яўрэя, які стаў займацца беларушчынай і палюбіў беларускую культуру як сваю, як неад'емную сваю частку. Рука Бядулі, калі ён піша на ідыш, прадстаўлена у нашым архіве. Гэтак жа сама можна звярнуць увагу на дакументы, лісты да Вульфа Сосенскага ад Бядулі. Яшчэ калі Бядуля толькі прыходзіў да беларускасці, Вульф Сосенскі піша Браніславу Таварашкевічу ў сваім лісце пра маладога пісьменніка беларускага ўжо, які падае надзеі Змітрака Бядулю. То есть вот тут ужо згадваецца такі прыход Бядулі да беларушчыны. Але Сосенскі актыўна цікавіўся беларускай культурай, размаўляў па-беларуску, гэтак жа сама, як і на ідыш. Але мы бачым, што ён піша такой вот мовай неарганізаванай, і на гэта потым у 40-х гадах Змітрок Бядуля будзе звяртаць увагу ў лістах да Вульфа Сосенскага, як да свайго сябра. Ён піша: «Мы з табой пачыналі прыкладна аднолькава, але я перажываю за тое, што ты не працягваеш вучыцца, трэба вучыцца». Гэтак жа сама Бядуля звяртаў увагу маладых пісьменнікаў у артыкуле Станіслава Шушкевіча, дзе ён піша ўспаміны пра Змітрака Бядулю ў часопісе «Бярозка» ў 86 годзе. Гэтак жа сама згадваецца, што на адным са сходаў маладнякоўцаў, а Бядуля як старэйшы ўсё ж такі чалец, але маладняка, ён прысутнічаў на многіх сходах у 20-х гадах сярод маладнякоўцаў. Ён слухаў уважліва творы маладнякоўцаў і вельмі акуратна, асцярожна тлумачыў, што перш за ўсё трэба ведаць як тэму, на якую пішаш, так і не забывацца пра мову. Вельмі важна развіваць сваю мову і ведаць як народную мову, так і беларускую літаратурную мову. Вершаў многа мы прапануем, у тым ліку вершы невыдадзеныя. Яны былі знойдзены Алексеем Каўкам. Эпіграфам да верша без назвы «Узненавіджу цябе, мой народ» Змітрок Бядуля узяў словы Богдановича. «Народ, беларускі народ, ты цьмяны, сляпы, быццам крот» Максим Богданович. І вось гэтая інтанацыя такой роспачы, калі народ забывае сваю мову, калі ён не разумее, што важна яму ў жыцці, гэтую інтанацыю падтрымлівае Змітрок Бядуля і піша ў сваім вершы: «Узненавіджу цябе, мой народ, ты спрадвеку не жыў, а гібеў, ты свабоды сабе не хацеў, сваю мову ты кінуў пад плот, сваю родную маці зямлю ты ніколі не мог бараніць, сваю волю ты здолеў забыць, як і матчыну песню сваю». Натхненне беларушчынай бачна і ў такіх допісах, як паштоўкі. Прадстаўляем фотаздымак Бядулі. На адваротным баку ён падпісвае Паўліне Мядзёлцы у свой час у 25-м годзе: «Ці памятаеш, як будзілі Беларусь шмат гадоў таму назад у нашаніўскую эпоху? Твае мары летуценні часткова споўніліся ў жыцці». У 1915 годзе, калі Вільня была акупіравана немцамі падчас Першай сусветнай вайны, газета «Наша Ніва» спыняе сваю дзейнасць. Бядуля вяртаецца спачатку ў родны Пасадзец, а пасля едзе ў Мінск.
Пэўны час ён кватараваў з Максімам Богдановичам. Зараз той невялічкі дом знаходзіцца на вуліцы Рабкораўскай і ператвораны ў музей «Беларуская хатка». Бядуля застаўся ў Мінску амаль да канца жыцця. У яго ладзіліся новыя творчыя сувязі, працягваліся яркія знаёмствы. Фотаздымкі, якія прысутнічаюць на нашай выставе, яны дастаткова рэдкія, паколькі фонда ўсё ж такі няма. І гэтыя рэдкія фотаздымкі з метрака Бядулі яшчэ больш каштоўныя для нас. Бачым, як выглядае змітрок Бядуля. Знешнасць мае такую незабыўную, пукатыя вочы, кучаравыя валасы. Сергей Грахоўскі, згадвае, Бядуля выглядае такім чынам. Ён запомніўся мне ў светла-карычневых касцюмах, у мяккім касторавым паліто, у круглым капелюшы колеру кавы з малаком. Гаварыў ён павольна і разважліва, не гучна. Адлюстраваны ён і сярод супрацоўнікаў часопіса «Полымя». Хацела б звярнуць увагу на тое, што каля змітрака Бядулі стаіць Уладзіслаў Чаржынскі. Кніга на зачароўваных гонях, якая была выдадзена ў 1927 годзе, была падпісана якраз-такі любаму Уладзіславу Дзяржынскаму. Гэта не брат Фелікса Эдмундавіча, гэта муж гені сястры змітрака Бядулі. Ён меў такі псеўданім Уладзіслаў Дзяржынскі. Насамрэч яго прозвішча Чаржынскі. У свой час ён быў сасланы ў Казахстан. Дзякуй Богу, ён там змог працаваць і выкладаць у інстытуце. Геня, ягоная жонка, сястра змітрака Бядулі, была прыгажуняй у свой час на конкурсе прыгажосці, нават заняла першае месца. Са сваімі сёстрамі Геняй і Рэней змітрок Бядуля пэўны час пражываў у доме, які захаваўся сёння, стаіць у Мінску. Сёння там беларуская хатка, музей прысвечаны Максіму Богдановичу. Там пражываў змітрок Бядуля, ён прыняў да сябе у хату хворага Максіма Богдановича. І вось тут мы прадстаўляем копію малюнка Маназона Максім Богдановича Бядуля ў Мінску ў 1916 годзе. Гэты ўжо архіўны дакумент, гэта копія карціны. Сама карціна значна больш па памерах. Гэта ўжо дакумент знаходзіцца ў фондзе Яўхіма Садоўскага. У свой час, у 70-е гады, Яўхім Садоўскі будзе удзельнічаць у падрыхтоўцы кнігі, прысвечанай змітраку Бядулю. Ён будзе збіраць дакументы, і падборку гэтых дакументаў мы таксама прадстаўляем на выставе. Яўхім Садоўскі тэлефанаваў па спісе многім знакамітасцям, хто ведаў змітрака Бядулю, хто мог распавесці, і рабіў свае паметы, што адказалі, ці напішуць успаміны, якія вынікі перамоў. І нават тыя карткі, якія ён рабіў, картатэку пры падрыхтоўцы гэтай кніжкі, таксама ўжо як пацверджанне гэтай работы, прысвечанай змітраку Бядулю, у нас захоўваецца. Звярталіся у архіў літаратуры і мастацтва ў свой час цэлы калектыў разам з жонкай Марыяй Ісакаўнай, жонкай Бядулі. Нават ёсць лісты да былога дырэктара архіва Жоравай з просьбаю выдаць дакументы, якія захоўваюцца, якія маглі б раскрыць шырэй змітрака Бядулю. І вось у гэтым лісце пералічаны многія дакументы, якія просяць выдаць для таго, каб паработаць над кнігаю. Але ёсць і адказ, што выдадзены былі не многія дакументы архівістамі, але тым не менш вядомых дзеячаў, якія пісалі ўспаміны пра змітрака Бядулю, было дастаткова. Гэта і Станіслав Шушкевіч ўспаміны напісаў, і Леонід Рахленка, і Сергей Грахоўскі, і Цішка Гартны, і гэтыя дакументы прадстаўлены на выставе, з іх мы можам такі поўны вобраз скласці сабе. Цікава, што у Леоніда Рахленкі ва ўспамінах апісана, якім чуллівым быў змітрок Бядуля ў жыцці. Сітуацыя, калі яны падышлі да былой кватэры змітрака Бядулі, і Бядуля папрасіў Рахленку запытацца у суседзяў, ці тут змітрок Бядуля. Яму адказваюць. Ён нядаўна пераехаў у вялікі прыгожы дом на рагу Савецкай і Даўгабродскай вуліцы. Называецца дом спецыялістаў. Шукайце яго там. Дай Бог яму здароўя на новым месцы. Тады Бядуля дастаў насовачку і ледзь не заплакаў. То есть яму было прыемна, што суседзі пра яго добра адзываюцца нават не ў яго прысутнасці. Шлюбам змітрок Бядуля абраўся, калі яму было больш за 40.
Яшчэ падчас Першай сусветнай вайны пісьменнік выпадкова пазнаёміўся з Марыяй Шыркес, дзяўчынкай з габрэйскай сям'і, якая таксама апынулася ў Мінску, хаваючыся ад пагромаў. Праз 10 год яны сустрэліся зноў, і ўжо ў 1927 годзе адбыўся шлюб. Нарадзіліся дачка Зоя і сын Яўфім. У 1941 годзе Змітрок Бядуля памёр у цягніку каля казахскага горада Уральска. Яму было 55 гадоў. На перапынку паміж станцыямі ён выйшаў з вагона па ваду, моцна расхваляваўся і адбыўся сардэчны прыступ. Пахаванне было зладжана пры дапамозе другога беларускага дзяржаўнага тэатра, які на пачатку вайны працаваў ва Уральску. Вельмі каштоўныя дакументы прадстаўлены на выставе. Гэта лісты ад жонкі Марыі Ісакаўны, ад жонкі Бядулі да Міхася Лынькова. Трэба сказаць, што жанчына аказалася ў эвакуацыі ў цяжкім становішчы, паколькі муж раптоўна памёр у цягніку, і дачка захварэла на тыф, пра што яна піша ў лісце, і без сродкаў да існавання застаецца жанчына. І вось яна на працягу некалькіх ваенных гадоў піша Міхасю Лынькову, які на той час узначальваў саюз пісьменнікаў, просіць дапамогі па яе інтанацыі, па той стылістыцы, як яна піша гэтыя лісты. Мы заўважаем, што гэта дастаткова такая валевая жанчына, якая можа пастаяць за сябе, за сваю сям'ю, адукаваная. Бачым гэта па лістах. Ва ўспамінах Артура Вольскага ён згадвае Марыю Ісакаўну як высокую, прыгожую, валевую жанчыну. Тут жа мы прапануем успаміны Артура Вольскага пра Бядулю, якія яшчэ звязаны з перадваенным часам, але вайна як быццам бы ўжо адчувалася ў паветры. Размова ідзе пра бытаванне Вольскіх і Бядуляў каля Марыінай горкі у будынку былога панскага маёнтка у доме творчасці пісьменнікаў. І там ужо ідуць размовы пра фашыстаў, і Бядуля гэта ўсё вельмі прымаў да сэрца. Ён вельмі моцна перажываў за гэта, і магчыма яго гэты чуллівы характар, такое суперажыванне людзям іншым, яно магло просто разарваць ягонае сэрца. Артур Вольскі згадвае навальніцу, згадвае шаравую маланку, якая уляцела ў дом, пранеслася па калідоры і вылецела. Бядуля заўважыў: вось так можа і вайна пачацца, як быццам бы прарочыя словы. І вось тут гэтая ваенная тэматыка, звязаная з ягоным сыходам, мы прадстаўляем у вітрыне. З канца 1920-х гадоў Беларусь апынаецца ў рэпрэсіўных жорнах. Змітрака Бядулю яны, здаецца, не закранаюць, ён працягвае друкавацца ў 20-х і 30-х гадах. У 1939 годзе пісьменнік Змітрок Бядуля атрымаў ордэн працоўнага чырвонага сцяга. Аднак спакойным яго жыццё назваць нельга, што бачна па ягоных кнігах. Хочу звярнуць увагу на кнігі па пройдзеных сцежках Змітрака Бядулю, выдадзеную ў 1940 годзе. Гэта літаральна апошняя прыжыццёвая кніга. Тут вы бачыце Змітрок Бядуля, выгляд у яго адрозніваецца ад іншых фотаздымкаў. Ён ужо тут з ордэнам. І кнігу, якую Змітрок Бядуля сам збіраў і рабіў выразкі з газет, з тых твораў, якія друкаваліся на працягу ўсяго яго жыцця, дзесьці ў перыёдыцы ці ў асобна выдадзеных кнігах. І ён зрабіў сваімі рукамі зборнік, уклейку, так бы мовіць, як жа сам Змітрок Бядуля бачыў свой збор твораў. Ён складаецца з 2 тамоў, куды Змітрок Бядуля ў пэўнай паслядоўнасці вызначыў і зрабіў пэўны адбор твораў. Калі параўнаць, то гэтыя кнігі вельмі адрозніваюцца. То, што выдавалася, то, што прымалася ў грамадстве, і тое, як бачыў свой збор твораў Змітрок Бядуля. У нашым архіве захоўваецца кніга Змітрака Бядуля на зачарованых гонях 1923 года выдання. І звяртаю увагу на тое, што ў ім прысутнічаюць не ўсе старонкі. Акуратненька, лязом выразаны старонкі са 123 па 126. Калі звярнуць увагу, якое гэта было выданне, як у Бібліі.
Гэта значыць, у свой час не прайшлі цэнзуру гэтае апавяданне. І нават такое здаралася, што ўжо ў выдадзеных кнігах рабіліся папраўкі, ці выкрэслівалася, ці нават былі такія спецыяльныя аб'явы, што калі вы будзеце трымаць кнігу, то гэты лепш выдаліць. Значнай падзеяй у творчасці Бядулі стала аповесць «Салавей», надрукаваная ў 1927 годзе. Гэты твор меў шмат выданняў у розныя гады. У аповесці вобраз галоўнага героя, таленавітага юнака Сымона, падае прыклад адважнай барацьбы сялянства за свае правы. Праз 10 год яе экранізавалі. Суаўтарам сцэнарыя быў сам Бядуля. У 1937 годзе калектыў Купалаўскага тэатра прадставіў спектакль «Салавей». Адметна тое, што ў яго драматургіі вялікую ролю адыгрываюць народныя музычныя матывы і народны танец. Пазней па матывах твора паставілі балет «Салавей», які з'яўляецца першым беларускім балетам. Менавіта паказам гэтага балета у 1939 годзе адкрыўся будынак Беларускага тэатра оперы і балета ў Мінску. Здзяйсняліся пастаноўкі Бядулі на сцэне, і мы бачым знакамітую Лідзію Ржэцкую ў ролі Каспарахі ў 1937 годзе. Тут жа мы прапануем урывак з успамінаў Леаніда Рахленкі, дзе ён апісвае гэты маналог Каспарахі знакаміты і прысутнасць Змітрака Бядулі на рэпетыцыі спектакля паводле «Салаўя» Змітрака Бядулі. Слухаючы гэты маналог Каспарахі, калі гайдукі раскідваюць хату яе, яна прамаўляе, у гэты час Бядуля плача, седзячы ў зале. Бядулеўскі «Салавей» ставіўся на сцэне не аднойчы. Мы прадстаўляем сцэны са спектакля яшчэ БДТ-1, на той час тэатр Янкі Купалы так называўся, у 1937 годзе, дзе адлюстравана вядомая Стэфанія Станюта ў ролі Алены. Цэлую вітрыну мы падрыхтавалі з дакументаў, якія прысутнічаюць у фондзе Стэфаніі Станюты, але яны звязаны альбо з Бядулем, альбо з ягонай творчасцю. Па-першае, да Стэфаніі Станюты у пачатку 90-х гадоў звярнуўся Аляксей Каўка, каб яна ўзгадала, што ёй гаварыў ці пісаў Бядуля, і яна па памяці аднаўляла бядулеўскі тэкст. Я хочу яго вам зачытаць, бо гэта ў 1923 годзе было напісана Бядулем, але Стэфанія Станюта гэта насіла праз усё жыццё ў галаве і магла даслоўна, амаль што даслоўна працытаваць. Яна выканала абяцанне, дадзенае Аляксею Каўку, і пазначыла словы Бядулі ў сваім лісце сваёй рукою. На добрую памятку Стэфцы Станюце. Доўгі-доўгі цярністы шлях нашага адраджэння. Шмат байцоў загінула на ім без пары, распасторыла дарогу моладзі. І дзіцё, і вы, маладая, поўная энергіі і сіл на гэтым слаўным шляху. Імкніцеся і вы к бязмежным высотам хараства, к святому гмаху мастацтва. Шчасце праменіцца перад вамі, васількі і сонца. Змітрок Бядуля. 23 верасня 1923 года, Москва. У гэты час Стэфанія Станюта навучалася у студыі тэатральнаму мастацтву і там атрымала гэтыя словы ад Бядулі. Стэфанія Станюта іграла у п'есе «Салавей» неаднойчы і ў 30-е гады, і ў 56-м годзе. Толькі там ужо роля ёй была адведзена адпаведна ейнаму ўзросту. Яна ўжо іграла там пані Вашамірскую. Ёсць яе роля пані Вашамірскай і паметы, зробленыя самой Стэфаніяй Станютай. Ёсць маленькі сабачка, наклеена, аздоблена, размаляваны Стэфаніяй Станютай, пакуль яна вучыла ролю пані Вашамірскай. Вось усё у культуры, у мастацтве пераплятаецца паміж сабою, і многа можна звяртаць увагу на розныя дробязі. Як і на тое, што «Салавей» перавыдаваўся неаднакроць, але ён увесь час перарабляўся. І у гэтым выданні, падпісаным
да бэнды. Ён з архіва якраз такі бэнды. Аўтар напісаў, рыхтуючы да друку трэцяе выданне «Слаўя», я нанова перапрацаваў гэтую аповесць, дадаў 3 часткі, паправіў ранейшы тэкст. Гэта значыць, тэкст мог не адпавядаць тагачаснаму уяўленню пра то, як трэба глядзець на гісторыю. І нават у гэтай кнізе бэнды былі зроблены паметы, нават папраўленае выданне бэнды яшчэ папраўляў і рабіў свае заўвагі. І вот гэты шлях твора да чытача, ён дастаткова цяжкі, і якраз такі ў архіве музея літаратуры і мастацтва гэта можна назіраць. Доўгі час магіла Змітрака Бядулі заставалася ў Казахстане, пакуль рэшткі пісьменніка не былі перавезены на радзіму. Спачатку яны захоўваліся у Ілінскай царкве ў Бабруйску, а 3 лістапада 2020 года, праз 79 гадоў пасля свайго скону, Змітрок Бядуля быў перапахаваны на ўсходніх могілках у Мінску. У пасляваенны час пісьменнікі Беларусі рабілі захады на тое, каб вярнуць прах Змітрака Бядулі на Беларусь. І у нас захоўваюцца дакументы, ліставанні ад Саюза пісьменнікаў у ЦК Кампартыі Беларусі з просьбаю пасадзейнічаць перавозцы праха Змітрака Бядулі на радзіму. Пісьменнікі прапаноўвалі, для перавозу праху ва Ўральск выйдуць пісьменнікі Мікола Хведаровіч і Юрый Багушевіч, а таксама жонка Змітрака Бядулі Марыя Ісакаўна Плаўнік, яго сын Яфім Самуілавіч Плаўнік. У 1965 годзе гэта яшчэ рабілася, але вот толькі ў 2020 годзе прах патрапіў на Беларусь. Помнік Змітраку Бядулю адкрылі ў 2025 годзе. Памяць пра пісьменніка ушаноўваецца ў Беларусі па сённяшні дзень. Дзякуем Беларускаму дзяржаўнаму архіву музею літаратуры і мастацтва і куратару выставы Наталлі Мізон за цікавую экскурсію для нашых слухачоў.